Паэт Адам Міцкевіч у сузор'і самых славутых нашых суайчыннікаў. Нарадзіўся Адам у сям'і Мікалая і Барбары Міцкевічаў 24 снежня 1798 года. Пра яго нараджэнне і жыццё існуе шмат легенд. Адна звязана з нараджэннем. Хлопчыку перарэзалі пупавіну над кнігай, што азначала, калі вырасце дарослым, будзе вядомым чалавекам. І сапраўды, у 4 гады Адам умеў чытаць, а затым стаў адным з найлепшых вучняў Наваградскай школы манахаў-дамініканцаў. У Навагрудскім доме Адам Міцкевіч жыў да 1815 года. Сваё дзяцінства паэт называў сельскім і анёльскім. Старэйшы брат паэта Францішак у сваіх успамінах піша, што ўсе ў сям'і дзеці мелі свае абавязкі. Адны даглядалі коней, другія – домашнюю бібліятэку. Вечарамі дзеці ў голас усёй сям'і чыталі газеты, часопісы і кнігі. Школа месцілася пры дамініканскім кляштары, мела 6 класаў, у якіх 6 прафесараў-дамініканцаў выкладалі лацінскую і польскую мову, арыфметыку і алгебру. Вывучаліся ў школе і руская, французская, нямецкая мовы. Пасля заканчэння Наваградскай школы ў 1815 годзе малады Адам падаўся на вучобу ў Віленскі універсітэт на фізіка-матэматычны факультэт. Тут разам з Тамашом Занам і Юзефам Яжоўскім ён стварае тайнае студэнцкае згуртаванне таварыства філаматаў, якое адыграла важную ролю ў грамадскім і культурным жыцці Беларусі, у нашым нацыянальным адраджэнні. У гэты ж час Адам Міцкевіч пачаў сам складаць вершы, якія чытаў на філамацкіх пасяджэннях. У першых пробах пяра малады паэт прытрымліваўся строгіх канонаў класіцызму, які панаваў тады ва ўсёй літаратуры. Але з захаду адчуваліся ўжо новыя павевы, дзе усталяваўся рамантызм, новы напрамак у літаратуры, прадстаўнікі якога звярталіся да фальклору сваіх народаў як да творчай крыніцы. Ён вельмі хутка намацаваў у літаратуры сваю сцяжыну, стаў бацькам беларускага і польскага рамантызму. Заснаваныя на беларускім фальклоры балады і рамансы Міцкевіча, сярод якіх такія паэтычныя шэдэўры, як «Свіцесь», «Рыбка», «Люблю я», а таксама першыя часткі драматычнай паэмы «Дзяды», сюжэтам якой стаў беларускі абрад памінання дзядоў. Немалаважную, а можа і вырашальную ролю ў пераходзе Адама Міцкевіча да рамантызму адыграла каханне паэта да Марылі Верашчакі, якое нібы перавярнула ўсё яго жыццё, кінула ў вір глыбокіх перажыванняў. У 1834 годзе, жывучы ў Парыжы, Міцкевіч скончыў працу над самым значным сваім творам – паэмай-эпапеяй «Пан Тадэвуш», якая стала сапраўдным гімнам роднай зямлі, неўміручай песняй яго светламу, няздзейсненаму каханню. Памёр Адам Міцкевіч у 1855 годзе у Канстанцінопалі, куды прывяло яго жаданне змагацца за вызваленне айчыны. У 1890 годзе наш вялікі земляк быў перазахаваны палякамі ў Кракаве. У гонар паэта выпускалі паштовыя маркі. Помнікі Адаму Міцкевічу усталяваны ў Мінску, Вільні, Варшаве, Кракаве, Львове і Адэсе. У дзесятках гарадоў Еўропы ад Рыму да беларускіх ашмянаў ёсць вуліцы імя песняра. Віленскі універсітэт мае двор імя Адама Міцкевіча. Памятнымі дошкамі адзначаны ў Вільні дамы, дзе жыў і ствараў выдатны сын беларускай зямлі.